Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 7. Хімзавод, вакзал. Наступны прыпынак. Першае гомельскае монтажнае ўпраўленне. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Першае гомельскае монтажнае ўпраўленне. Наступны прыпынак. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Наступны прыпынак. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Наступны прыпынак. Дарожнік. Наступны прыпынак. Дарожнік. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Наступны прыпынак. Радыёзавод. Наступны прыпынак. Радыёзавод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Радыёзавод. Наступны прыпынак. Энергазбыт. Наступны прыпынак. Энергазбыт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Энергазбыт. Наступны прыпынак. Завод «Централит». Наступны прыпынак. Завод «Централит». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Завод «Централит». Наступны прыпынак. Пагранічная група. Наступны прыпынак. Пагранічная група. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Пагранічная група. Наступны прыпынак. Вуліца Вайсковая. Наступны прыпынак. Вуліца Вайсковая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Вайсковая. Наступны прыпынак. Вуліца Сасновая. Наступны прыпынак. Вуліца Сасновая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Сасновая. Наступны прыпынак. Завод пускавых рухавікоў. Наступны прыпынак. Завод пускавых рухавікоў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Завод пускавых рухавікоў. Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Аўтобусны парк нумар 1». Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянерное таварыства «Аўтобусны парк нумар 1». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Адкрытае акцыянерное таварыства «Аўтобусны парк нумар 1». Наступны прыпынак. Праезд Куйбышаўскі. Наступны прыпынак. Праезд Куйбышаўскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Праезд Куйбышаўскі. Наступны прыпынак. Кінатэатр Кастрычнік. Наступны прыпынак. Кінатэатр Кастрычнік. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Кінатэатр Кастрычнік. Наступны прыпынак. Трэцяя школа. Наступны прыпынак. Трэцяя школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Трэцяя школа. Наступны прыпынак. Вуліца Барыкіна. Наступны прыпынак. Вуліца Барыкіна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Барыкіна. Наступны прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Наступны прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Наступны прыпынак. Вуліца Сялянская. Наступны прыпынак. Вуліца Сялянская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Сялянская. Наступны прыпынак. Вуліца Карповіча. Наступны прыпынак. Вуліца Карповіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Карповіча. Наступны прыпынак. Вакзал. Канцавы. Наступны прыпынак. Вакзал. Канцавы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вакзал. Канцавы.